Калі б у жніўні двадцатого года Пуцін не падтрымаў Лукашэнку, вось я абсалютна перакананы, ужо год як у Беларусі была б іншая ўлада. Але, як вядома, Пуцін Лукашэнку падтрымаў, улада засталася ранейшай, і сёння Лукашенко расплочваецца з Пуцінам. Некалькі дзён таму у горадню прыбылі падраздзяленні зенітных ракетных войскаў Расійскай Федэрацыі. А неўзабаве на аэрадроме ў Баранавічах сядуць самалёты Су-30СМ военно-касмічных сілаў Расіі. Я падкрэсліваю, сядуць яны не на манеўры, якія плануюцца, а назаўсёды. Ну, во всякім разе, надоўга. Мэта стварэння сумеснага беларуска-расійскага вучэбнага цэнтру. Робіцца гэта ў адпаведнасці з пагадненнямі, падпісанымі паміж міністрамі абароны Беларусі і Расіі ў сакавіку. Ну, а папярэднічала гэтаму, як вы разумееце, дамоўленасць паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Альбо, больш дакладна сказаць, патрабаванне Пуціна да Лукашэнкі. Вось гэта вызначэнне вучэбны цэнтр, гэтае слово вучэбны не павінна нас уводзіць у зман, бо самалёты Су-30СМ будуць не з фанеры. І ракеты на гэтых самалётах сістэмы паветра-паветра па 8 штук на кожным Су, а агульная вага боекамплекту до 4 тонаў, яны таксама будуць не бутафорскія, не з пап'е-маше. Это абсалютна рэальныя ракеты. Мы маглі б цяпер шмат разважаць, як ваенная прысутнасць Расіі і Беларусі паўплывае на імідж Беларусі ў вачах дэмакратычнага захаду, які і раней успрымаў Беларусь як фарпост военных інтарэсаў Расіі на заходнім накірунку. Хаця, што я кажу, сам Лукашенко называў і называе Беларусь фарпостам Расіі. Вось уявіце сабе, каб які-небудзь кіраўнік дзяржавы на планеце называў сваю краіну фарпостам іншай дзяржавы. Ну, такое часта здараецца ў рэальнасці. Часам невялікія краіны сапраўды выкарыстоўваюцца як, так сказаць, спосаб, сістэма абароны, але ніводзін кіраўнік гэтай краіны ў гэтым публічна не прызнаецца. Ну, Лукашенко, чалавек своеасаблівы, ён прызнаецца. Але я скажу пра практычны вынік. Расійскіх вайскоўцаў у горадні сустракалі хлебам з соллю. А вось у штабах стратэгічнага планавання НАТО, і я ў гэтым абсалютна перакананы, месцы, дзе размесцяцца расійскія госці, будуць пазначаны як мішэні для нанясення удару. І, магчыма, ядзернага удару.